О, бачу, пішла трансляція. Привітання, моє шановне. Вітаю вас на чарговому стрімі. Сьогодні аўтарак, як заўсёды у нас Евротрак симулятор. Мы працягваем атрымліваць нашы дасягненні, якія маюцца ў гэтай гульні. І бачыце, што я знайшоў, тое, што ў нас Grand Tour, ён яшчэ не выкананы. І таму мы можам працягнуць шукаць гэтыя шляхі, якія маюцца у нас. Зараз все вам покажу, што да чаго каму ідзе. Вось адзінае, што б хацелася не праверыць спачатку, конечно, ж гук маецца ўсё. Мы на месцы, ўсё на месцы, гэта няхай вісіць. Можам пачынаць. Добра, злева вы бачыце, якія шляхі нам трэба будзе пакрыць. Эстонія, Расія, Літва, Латвія. Што ад нас патрабуецца? Адвесці без всякіх пашкоджанняў, мандатаў і гэтак далей груз з адной у іншую краіну. Накірунак не важна, таму адразу папярэджваю, за гэтага стаіць дзве стрэлкі ў абодва бакі. Вось, і ёсць такая розніца, нібыта, вось бачыце, Grand Tour 3 з 5. Гэта тое, што ў мяне ёсць і зафіксавана. І зафіксавана як выкананае у Steam. У чым праблема? У тым, што я памятаю толькі дзве, што я выконваў, а менавіта шлях з Фінляндыі ў Расію і з Літвы ў Латвію. Ці наадварот, там з Латвіі ў Літву я вёз нешта. Трэцяе я не памятаю, што гэта было. Вось, а таму мы будзем патроху, паціху узнаўляць у нашай памяці, шукаць гэтую працу. Даволі ўсё проста. Так, тут трэба нам будзе абраць іншую. Гэта будзе карыстацца мышшу. Вось так, мне падаецца. І, напрыклад, трэба па гарадах, правда ж. Па краінах не мам. Вага. Паходжанне. Тып сыходу з тэрміну, price per distance і гэтак далей. Ну, што ў такім выпадку? У такім выпадку будзем глядзець по цане. Вось, і давайте глядзець першы. Першы у нас Латвія, Эстонія, правда? То бок нейкі эстонскі горад, няхай гэта будзе Таллін. Вось, і будзем шукаць з Латвіі ці ў Латвію. Так. Наступная. Латвія ЛА хіба што называецца. У Літву маецца, правда? Эстонія, Літва, нема такой. Далей шукаем, нам трэба знайсці чакайце, ЛВ, гэта ж Латвія. О, падыходзіць. Ён не супер. Так, трэба перанесціся ў Даўгавпілс і пачнем. Ale tam mieliśmy, nieważne, znajdę nową trasę. На апошнім стріме, наколькі я памятаю, мы ўжо адкрывалі мап, бо надта хутка у нас удалося скончыць з Industrial Standard, там былі недалёкія перавозкі, ад таго і часу займала значна менш. Вось, і часу я на выходных не губляў, у мяне быў вольны час, які я страціў акурат на адкрыццё мапы. Калі не памыляюся, адкрыў дзве краіны. Вось, і ўжо нават узбраўся за трэцю, гэта Швецыю. Таму мы зараз знаходзіліся ў Швецыі, а тут пераносіліся. Калі коротка вам паказаць, гэты, як гэта, статус, правда? Бачыце, Латвія і Літва, яны пажаўцелі. Усё менш і менш краінаў застаюцца шэренькамі, то бок Польша, Словакія, Швецыя, Швайцарыя, Германія, Венгрыя ці гэтыя угорцы
і італійцы. Вось гэтыя краіны будзем адкрываць трохі пазней. Як бачыце, тут нават і адсоткі даволі высокія ці нізкія, наадварот, так лепей казаць, то бок, ну, працы яшчэ вельмі шмат. Так, зараз вязем з Даўгавпілсу ў Таллін. Паспрабуем усё гэта зрабіць максімальна акуратна. Паўтаруся, нам нельга атрымліваць мандаты. Цікава, гэта вось лічыцца як за мандат ці не? Skręć w lewo. Вось, галоўнае, каб яшчэ было і ўчасна, і карацей атрымаць вышэйшую адзнаку пры дастаўцы. А, ну так, пашкоджанняў яшчэ нельга да грузу. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Цяжкавата будзе выконваць, таму што, ну, на такіх вялікіх адлегласцях, каб захаваць усе, Skrętu w lewo. ну, вось гэта не скасоўваюць, гэта хуткасны рэжыма, правда ж? Skręć w lewo. Ну, ўсё астатняе, гэта цяжка выконваць, гэта цяжка, таму што выпадкова нават можна кудысьці трапіць, і нехто ў цябе ўтрапіцца, таму што, як вы ўжо, магчыма, ведаеце, Przygotuj się do штучны інтэлект, які маецца ў гульні, ён не дазваляе тваім, так бы мовіць, NPC, якія тут разам з табой ездзяць, самім карыстацца ці адпавядаць патрабаванням правілаў руху. Вельмі часта яны ў цябе перабудоўваюцца, перакідваючыся на твой пас. Ну, магчыма, ведаеце. Я спадзяюся, што ведаеце. Калі не, то можаце паглядзець проста мінулае стрымы. jedź bezpiecznie. І ўсё адразу будзеце, узгадаеце і даведаеце, што адбывалася, як адбывалася, карацей. Ой, бля, гэта ж жопа. Гэта ж зад. Не сюды нельга. Не сюды, не сюды. Вось адтуль. Так. Як ён доўга какое-то стырно круціць, ну. Хутчэй можна, не? Хіба што кавы не бахну. Таму такі марудна. Нарешті. Sygnał GPS. System gotowy do pracy. Карацей, паколькі зараз можа з грузам, трэба ўсё рабіць акуратна. Skręć w prawo. Standing on the edge of a cliff, realize there must be more to life than this. Przygotuj się do skrętu w prawo. Навошта, калі можна прямо праехаць? Just grab my hand, Skręć w prawo. need tonight. Obliczanie nowej trasy. Так, паколькі 50 абмежаванні, больш за 50 мы не паедзем.
будзем сунуцца, як заўсёды, патроху. Przygotujcie do skrętu w prawo. Skręć w prawo. In this world, Чаму у тайтле ў мяне напісана, што гэтае дасягненне нечакана складанае, бо я ўжо меў 2 стрымы, дзе спрабаваў выканаць гэтую задачу і не атрымалася. Я вазіў ва ўсе гарады, нягледзячы на тое, што там усё, амаль што ўсё рабіў выдатна, але ўсё роўна залік не ішоў, таму страціў даволі ўжо шмат часу на тое, каб выканаць, але дасюль не атрымалася. Przygotujcie do skrętu w lewo. Skręć w lewo. in this world, 80 цікаво, ці яно довго тут працягнецца, бо я бачу там упередзе. Зараз як скочыць уніс, адразу менты тут як тут. Хаба, сюды хадзі. Вось табе мандатик. Аплаціць сёння. Так, хутка будзе налево поворот. Ну, паглядзім, карацей, што тут у нас па хуткасці. Бачу, 80 будзе паўсюль. Трэба лепш, напэўна, на дарогу глядзець, каб былі вось гэтыя бачныя знакі. І па гэтых знаках будзем ездзіць. Скідаць хуткасць, набіраць хуткасць. Skręć w lewo. Так, добра. Так, пакуль што 80. Пакуль што 80. Можна набіраць хуткасць, але зноўку паварот направо толькі. Што тут, 70 ужо. Абмежаванне перад светлафорам 70. Skręć w lewo. Не, насамрэч, калі скрыжаванне з светлафорам, так яно нават лепш, таму што я буду ведаць, што ніхто там, напрыклад, злева-справа не паедзе і мне не пашкодзіць. Можна так больш бяспечна перамяшчацца.
Так, адразу папярэджваю, што можна, калі што, ехаць у 85. Гэта не будзе лічыцца парушэннем, але чаму мне гэта не падабаецца, таму што недзе там з гары будзеш ехаць. Так, і з-за гэтага цягач будзе набіраць хуткасць. І ў сваю чаргу за табою можа ехаць звычайны мент, які адразу табе выпіша мандат у тую самую секунду. А калі пры 70 будзе адбывацца тое самае, то на гэтых 5 кіламетрах па механіцы гульні будзе адбывацца аўтаматычнае хамаванне рухавіком. Ага, то было 70, бляха, то 80 стало на кароткія адлегласці. І зноўку 70, бачыце? Ой, бля, гэтыя балтыйскія краіны з іх дарогамі, развязкамі, усім астатнім, так уже трохі, не трохі, бля, не халер, нормально так бесіць. Цяжка вось гэтай, сапраўды, гэты гранд-тур даволі цяжкі, ну проста. Я памятаю, я ўжо сяджу тут нават узгадаў гэты, узгадаўшы тыя два стрымы, дзе няўдала ўсё гэта атрымлівалася. Карацей. Трошку так засумаваў я нешта ад гэтага. Там такія выпадкі былі, вам проста не перадаць. Там такое глупства дзеялася. На rondzie zjedź pierwszy zjazdę. Zjedź drogą. Так, тут 70, дякую Богу. Уже не 50, правда? Ну знову кольцо, бачите, напереди. Там буде 50. Угу. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Zjedź z ronda. Бляха, яшчэ одно кольцо. Ды халеры, пуль з гэтай Латвіі выедзеш, столькі калец уже праедзеш. Калі не памыляюся, вось на 2/3 не атрымаецца 50 захоўваць хуткасць. Трэба збаўляць там да 40, бо інакш не паварушвае цягач. Zjedź z ronda. Так, знову 70. Ну что, будем, як кажуть, тошнить, так? Потиху. Головне, каб ніякого штрафу не було. «337 кілометрів. Ну, нам хопіць, нават па гэтых правілах, калі ехаць, нам стаміны хопіць, мы павінны адвесці. Без адпачынку по дорозе. Так, что там за знак? 70, добра, а тут уже меньше. Тут уже 30, бляха-муха. Ну, вы серьезно? Ой, блядь. Так, добра, 80. А я там яшчэ бачыў далечы знак нейкі.
Что тут у нас? Добре. Это заборона обгону. Так, гэта трохкутнік. Наперадзе яшчэ нейкі кругляш. «70». Конечно, 70. Так, давай, хамуй потроху. Занадто вже розогнався. Вітанки, а не тут тебе вітанки. Трошки пакутаваць будзем сёння, пакуль усё гэта пройдзем з гранд-турам. Цяжка. Праца сёння жэсць, у сэнсе у цябе працы многа. Шмат. Ну і добра, што шмат. Ёсць чым заняцца. Так, тут зноўку хіба што 70, так? Зноўку 70. Trzymaj się prawej strony. Так, тут что-то, знову 70. І тут так само 70. Добре, що хоч не 30, бляха. Привітання. Оу, 4 глядачі одно ж навалило некої. Одночасово усі прийшли. Вітаю вас. Nie zjedź w prawo. Zjedź w prawo. Так, праз кольцо мы повинны проскочить. Один только все равно 50, так? Так, докладно 50. Так, ну на 50 мы проскочим. То есть ты тихо... Я тихо размовляю, чи что? Pierwszym zjazdem. Чакай, поправлю, зараз проеду тут. Zjedź z ronda. А, у сэнсе того, что без настрою, ты просто сконцэнтраваны на гэтай дарозе, мать яе. Тут у чым праблема? Вось у чым складанасць гэтага гранд-туру, гэтага дасягнення? Гэта тое, што, па-першае, мне трэба прывезці груз з адпаведнай краіны у адпаведную краіну. Пры гэтым няма пашкоджанняў, гэта ок. Без спазненняў таксама ок. На выдатны вынік Trzymaj гэта się lewej норма, strony. то бок. Адзінае, што не норма, гэта тое, што я не магу атрымаць ніякіх бляха мандатаў, разумееш, то бок мне нельга парушаць правілы. Мне нельга сутыкацца з некім, з NPC. І пры ўсім пры гэтым NPC самі час ад часу у цябе трапляюць, то бок ты едзеш па правілах і ўсё астатняе. Вось, і табе трэба ехаць вельмі уважліва, каб прадказаць, што будзе адбывацца праз там хвіліначку. Вось, таму я не ў чаце нават і не думаю аб чымсьці такім добрым. Я думаю, як не уперцца куды-небудзь. Разумееш? Праехаць як мага больш акуратней. Вось зараз трошки больш газу і ўсё, трэба скідаць, кантраляваць хуткасць, глядзець на знакі і ўсё астатняе. Ну, такая сканцэнтраваная язда. Блядь, 50, скуль гэта? Вось дзякую Богу, што нікога не было з ментоў тут, бо адразу выпісалі мандат. Без усялякіх размоваў. Проста бы ўзялі і выпісалі ўсё. І гэтая дастава ўжо пайшла па аднаму месцу. Трэба было б яе зноў рабіць, каб залік пайшоў.
Адсюль і адсутнасць настрою. Бо гэта так падаецца, бо сканцэнтраваны. Калі што, у мяне ў мінулым ужо былі 2 стрымы на гэты конт. З-за гэтага вось і канцэнтрацыя, бо я ведаю, якая-кольвек памылка і ўсё наноў трэба рабіць. Музыкі не чуеш, а у цябе гучнасць якая стаіць на тваім гэтым апараце, дзе ты глядзіш? Можа, у цябе гучнасць занадта збітая ўніз? Калі я маўчу, то чуеш? Ну давай так, паспрабуем. Ось так, спадзяюся, чутно, не? Ай, халера, бляха, я чат прикрыў. Ось так лепш. Так лепш стало ці не? Нічого не змінилося. Так, добре, 80 набрали, едем. Так, галоўныя знакі бачаць усе. А там море. Бачиш, нават хвалі відаць. Можаш пазайздросціць гэтаму персонажу. У адрозненне ад цябе, ён каля мора зараз. Калі хочаш, то сядай на цягнік. Ды едь, тут недалёка. Колькі там, 7 гадзінаў ехаць. Прыйдзеш, ногі памыеш і назад. Да хаты. Можаш, калі што, пераначаваць на вакзале. Так, тут про обгоны, добре. Там так, это у нас населенный пункт. Добре. Значит, в населенных пунктах латвийских 50 обмежеваний. Не будем ведать. Только разом. Ну, я тебе не допомогу ничем. Коли уже такой принцип, то... Няўжо і зараз музыку было кепска чуваць?
Без деток би. О, і ж ти яка. Добра чуваць. Ну добра, ось. Нарешті. Гук виправили. Так, добре, ми в Естонії вже. Зосталось тільки доїхати до Талліна 125 кілометрів. Добре. Я б сказав, навіть вельми добре. Як же хочеться, каб я на узалік пайшло. Каб гэтая пакута хутчэй скончыць. Так. 70 пакуль што 30. Бляха. 30. Вось зноўку заўважыла, мы едзем па галоўнай дароге, а чэлік на вось тым цягачы проста праляцеў на скрыжаванне. Калі б я апынуўся, ён бы мне проста ў бачыну бы уехаў. Ой. О, 90, дзякуй Богу, хоць трошкі хутчэй стала. Пакуль я до 90 разгануюся, то ўжо будзе трэба скідваць з таго, што ў паўнарод будзем уваходзіць. 70. Так, а там пярну, так, уперадзе, то бок. Trzymaj się prawej strony. Там будзе 50. Jedź dalej prosto. Jedź prosto, a Nie następnie pospiejem. skręć w prawo. Skręć w prawo. На чырвоны таксама не праедзеш. Такое жыццё. Якое жыццё, такое жыццё? Да нармалёва, ўсё няправда. Добрае жыццё жывем. Ці нешта цябе не задавальняе ўжо. Усё гуд. У такім выпадку ты прапусціла такое добрае жыццё. Трэба было напісаць. Ведаеш, якое мне пытанне тут у галаве ў маёй знікла? Гэта наконт таго, што ты не так даўно казала пра тое, што трэба аднавіць свае намаганні, каб атрымаць гэтыя правы на кіраванне аўтамабілем. Што калі ты сябе будзеш матываваць, калі штодзень будзеш праглядаць аб'явы на продаж аўтамабіляў? Сядзець проста вось так кавыраць гэты Отомото, ці дзе мы там былі звычайна глядзім, па-моему, Отомото называецца. Вось, і знаходзячы там той ці іншы цікавы аўтамабіль. Не, чаму не? Гэта так не працуе ў тваёй галаве, толькі ў маёй так працуе? Вось калі б я б глядзеў штодзень, выбіраючы машыну сабе, то маленечкую, то вялікую, там ці ж нешта падобнае, то прыгожую, то нейкую там пачварную, то нейкі спорткар, гіперкар і так далей. Ну, мяне б гэта матывавала, каб атрымаць дакумент патрэбны для кіравання аўтамабілем. Так, адразу перайшлі на польскую. Чакай, зараз у мяне тут бачыш светлафор. А без розніцы, якім самаходам ездзіш? Ну, няправда, не. Ёсць розніца вялікая, як гэта няма розніцы. Яшчэ якая ёсць. Ну ты ж адзежу, напрыклад, не апранаеш абы-якую, бо табе не хочацца выглядаць нібы пудзіла. Мне не.
Ну ты же не опранаешься як пудзіла, так што Następnie skręć w prawo. я не веру. Нешта ты там цяміш. Skręć w prawo. Цямніш, лепей так казаць. Jedź prosto. Так, так, добра, проехали. Пофиг. Неправда, не пофиг. Na rondzie zjedź drugi zjazd. Ты сама себе подманываешь, мне подается. А вось так бы сидела, напрыклад, бы на такім сайце некім-небудзь і бачыла бы, што вось каля нас прадаецца нейкі цікавая машына такая прямо ух, конфетка, цукерка, просто буська. І такая на мяне, поехали паглядзім. Яна танная. А потым глядзіш, набылі б яе, стаяла бы пад пад'ездам, чакала, пакуль ты дакументы атрымаеш. Ты б кожную раніцу выходзіла бы, як Майк Вазовскі. Просто чапляла бы за ёй руками і казала б, я хутенька на табе буду катацца. Так бы ты, конечно, хутчэй бы атрымала гэты дакумент. Не. Гэта не матывуе. Зматывуе толькі тое, калі ў цябе правы забяруць. І тады прыйдзецца. Нешта я не зразумеў твою думку. Так, 90. Трэба глядзець ва ўсе вочы на гэтыя знакі, якія тут будуць мецца. Jedź prosto. Чакай, не магу чытаць. Чакай, зараз праеду тут. Там яшчэ пішуць у скайп нешта, я бачу. Трохі адвяртаю гэта ўвагу. Так, калі выйсця не будзе, мне прыйдзецца ездзіць. Калі ў цябе раптам не будзе правоў. Мне зручна пісаць на Т9, да? Ну, все гэта ад вымоўкі. А з якой нагоды у мяне правоў не стане? О, можа, амаль што даехалі, глядзіце, там ужо сцяжок лунае на мінімапе Trzymaj się lewej strony. у верхнім правым куце. Все, трэба скідаць хуткасць, няхай ён самакатам. Будзеш парушаць і заберут. А калі я парушаю, ты так кажаш, нібы я за 3 гады наше жыцця ў Польшчы тут напарушаў ужо просто ебаць колькі. Ніводнага разу яшчэ не было. A następnie skręć w prawo. Skręć w prawo. Нешта ў цябе дзіўныя думкі і такія нават трохі абразлівыя. Непрыемныя. Przygotuj się do skrętu w lewo. Такое, ведаеш, кшталту абы што. Ну, прабач, канешне, але ну вось неяк так, мне падаецца, гэта выглядае. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo.
Ну што, мы нічога не парушылі. Я спадзяюся, што залік пойдзе выдатны. Ці атрымаецца ў нас нешта тут. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. To była miła przejażdżka. Так, добра, пад'ехалі. Так, і ось так. Ага. Карацей. Не рэагуем. У залік не пайшло. Гэта Латвія, Эстонія. Зараз я сабе на паперы гэта адзначу, што мы адвезлі, але ў залік не пайшло. Так, калі я ехаў на задачу, у мяне быў выпадак, што мяне штрафавалі. То бок я яшчэ груз не ўзяў, але задачу я ўжо ўзяў. Трэба будзе гэта пераправерыць яшчэ раз. Ну, блядь, гэта ёбаны серыял, ён працягваецца з той нагоды, што невядома там якія ўмовы патрэбныя, каб выканаць усе гэтыя задачы. Так, зараз трэба легче спаць. Давайте знойдзем дзе тут адпачыць нам. Я ведаю, як гэта зрабіць. Трэба проста перанесціся у наш гараж у Талліне. Тут і паспім. Так, лягаем спаць. Зараз паспім, то і адразу будем шукаць наступны заказ. Так. Спрабуем Сталіну, давайте. Сталіну у Латвію. Сталіну у Латвію. ЛВ у нас Латвия означается, тут ЛТ мається. Тезновку. Ось, у Резекне можемо відвести. Так само доволі далеко. Так. Давайте ще поглядим. Резекне двойче ёсць. У Ригу можна відвести. Гэта трошки хутчэй буде. Так, Рига. А что тут у нас в Латвии на полночи? Вальмиера. Може и есть туди? Вальмиера была. Не, нема. Добре. В таким випадку едем. Карацей, зараз мы спрабуем рабіць тую самую задачу. Адзінае адрозненне гэта тое, што мы не павінны атрымліваць нават мандату, нават тады, калі мы проста туды едзем. Адбіраць груз, то бок ось пазначылі сабе гэтую кропку мэты і акуратна едзем паўз мястэчкі ўсі. Так. Калі ўсё ўдасца, калі ў нас не будзе ні мандату і будзе выдатная дастава, то я адзначу гэта зялёным. Так, сюды. Kolejna trasa za nami. Oby więcej tam. Так, везем у Ригу. Drogę. Супер. О, ось він наш причеп. Ну, до речі, гэта той самае паліва, якое мы возілі зараз з Латвіі у Эстонію. Толькі там была цистерна, а тут будзе просто нешта у трейлеры. Прывітанне, шановны, усім, хто далучаецца.
Калі не цяжка, ставце падабайку, подписывайтесь, калі не подписываетесь. Не падпісаныя яшчэ. Do roboty. Так. Карацей, у адваротным накірунку з Эстоніі ў Латвію вельмі акуратна, без парушэнняў хуткасных лімітаў і ўсё астатняе, карацей, як Przygotuj мага się do skrętu w акуратней будзем выйсці. prawo. Skręć w prawo. Так, трэба тут шырока ўзяцца, бляха. Так, праехалі, добра. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Так, адразу прыгадаю, мы выконваем гранд-тур. У чым складанасць, як вы бачыце, там нешта нечакана складаная задача. Яна ў тым, што нам трэба адпаведным накірунку з адной краіны ў другую, незалежна ад таго, якім накірунку гэта будзе. То вось, як бачыце, там Літва, Латвія, можна і наадварот, але галоўнае, каб было выкананыя умовы гэтай здачы. А канкрэтна што? Гэта той, каб мы не атрымалі пры дастаўцы ніводнага штрафу, ніводнага мандату нам не было выпісана. Гэта за сутыкненні нейкія, за светлафоры, за хуткасць, за ўсё, што заўгодна у гэтай гульні. Потым дастава павінна быць выдатнай якасці, то бок у час, без пашкоджанняў і ўсё такое. Trzymaj się lewej strony, a następnie Карацей, skręć w складана. lewo. Складана, таму што, хутчэй за ўсё, як звычайна гэта адбываецца, бляха. Не толькі ад цябе залежыць якасць даставы, таму што NPC тут у гэтай гульні яны даволі кепскія. Яны нават перакідваюцца на твой пас, калі ты едзеш па двухпасавай дарозе. Могуць проста ў цябе перакінуцца, не заўважыўшы, і ўсё. Адразу атрымліваецца пакаранне там на 400 евро, але гэта ўсё дробязі, але прыйдзецца наноў рабіць тое самую здачу, то бок у гранд-тур у залік яно не пойдзе. Вось у гэтым і заключаецца гэтая складанасць гэтай задачы. Ну і карацей, вось калі едзеш, трэба сачыць за тым, як выконваеш ты гэты хуткасны ліміт ці не. Калі што, то 70. Калі што, то парушаць хуткасны ліміт ніхто не забараняе. Адзінае но, адзінае але. Гэта тое, што калі мент будзе за табою ехаць, то аўтаматычна ён табе выпіша штраф, разумееце? Менавіта за гэтага лепей выконваць хуткасны рэжым і ехаць па знаку. А тут яшчэ такая механіка з гэтымі ментамі, бо даволі дзікунская. Калі раскуль вас столькі ездзіць тут, а? Дзікунская механіка заключаецца ў тым, што мент можа проста за вамі ехаць. Упрытык ось. Вы нават яго не ўбачыце у люстэркі. Ён недзе там схаваецца за прычэпам. І ўсё.
тут обмежевание 90, так что можно больше-меньше спокойно ехать. Jedź prosto. Trzymaj się lewej strony. Trzymaj się prawej strony. Так, тут напевно треба скинуть. Бо наколькі я пам'ятаю про з гэтай развязкі треба каля 40 ехаць. Каб не вынесла на вонкі. Trzymaj się lewej strony. Холера, зараз придется просто за ими ехать. Не обогнать, ничего не зробить за ним. Jedź prosto. Нешта там хамую гэты цягач. Прывітанне ўсім, хто далучаецца, бачу 7 гледачоў. Калі не цяжка, стаўце падабаечку. Так, 90, гэта добра. Але чамусьці гэты хлопчук ён едзе так, марудна ўжо. А, і ну паварот. Адзін, другі, а трэці не. Трэці не. Ну гэта легкавы. І таму ён хутка паедзе. Без всякіх перашкодаў.
50, jak zawsze. Na rondzie zjedź drugi w lewo. Zjedź z ronda. Jedź prosto, a następnie skręć w lewo. Ну, Skręć w lewo. скрижування такое собі, бляха. Усіх треба пропускати. Сподіваюся, що зараз ніхто мене не атакує тут на этой дорозі. До речі, машина там стояла. З правого боку. А, 50. Skręć w lewo. Валера поздно зауважив. Але поспів захамувати, дякую Богу. Skręć w lewo. Там нікого, справа мається. Jedź prosto. Say I'm good-hearted, but I'm just getting started. Got my eyes on the target. No, no. Till the battle's won, till kingdom come. Бляха, в очі болять так глядіть усі на гэты знаки, а? Шукати їх там спочатку на горизонті, потім хутко вже вони вже наближаються, треба розглядіти нешта на їх. Ці то гэта хуткость, ці просто обгон заборонений. Jedź prosto. Ось що гэта, бляха, 70. А, ну так, это ж межа з Латвією вже. Зараз на мінімапі побачив. У Латвії обмежування не 90, а 80, а у містечках 50. Так, треба місць на увазі на те. Say I'm dangerous 'cause I broke all the cages. No, I will sit and take it. Так, тим часом у нас 150 кілометрів залишилося до метової кропки. Me for that, I guess I'll never learn. Every time I break, there's just more pain to burn. They'll never, never, never learn. Till the battle's won, till kingdom come. Jedź prosto. Ёб твою мать, 50. Это ж местечко. А я лечу 70. О, Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me. Jedź They'll be prosto. calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause
Czekaj. Czego? Поворот jakoś. Zrozumiałem. I've been flipping pages since I could remember. That told me I had to be within the lines of 2 degrees and 9 to 5 and Треба буде після цієї достави ще на заправку заскочити. I stay up late on the weekdays. I never tell when we say I never wanna look back and wish I could have been. I'm never gonna regret the hours I've been putting in. So take a chance on faith. Your mind's a ballast, please. So take a chance, a chance on faith. So take a chance. Take a chance on faith. So take a chance. I never wanna look back. Take a chance. Take a chance on faith. Take a chance on faith. Морочка. Take a chance on faith. So take a chance. Take a chance on faith. It's too late now. It's something I never wanna say. I stand my ground. I need to be you. I meant to be. I don't see it any other way. I know I gotta keep the faith. I never wanna look back and wish I could have been. I'm never gonna regret the hours I've been putting in. So take a chance on faith. Your mind's a ballast, please. So take a chance, take a chance on faith. So take a chance, take a chance on faith. So take a chance. I never wanna look back. Take a chance, take a chance on faith. Город, так, тут 50 повинно быть. Так и есть. Take a chance on faith. I never wanna look back. Take a chance on faith. So take a chance. Take a chance on faith. Is it okay if I'm to say I'm catching feelings from all the demons? I might stay. What do you say? How are you feeling? Is it the same? Dziwne, что на этом мостку уже 70. При этом еще у межи города. To my surprise, that was her reply. Now we a vibe. It's been a while and since you're out, the stars align. Добре, 70 так 70, я не супроть. Я только за. Trzymaj się lewej strony. Trzymaj się lewej strony. She my do or die, my bona fide. My up when I'm down, she's ВРВ, привітання. Невже ти дійшов знову до строма? Знову на 2 хвилини зайдеш. kind of suicide. She's not the same. Зовсім пропав на новій праці своєї. Far from pain. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. She said if I cross her, I'll be in the grave. Or under her top, but yeah, that's still my babe. I love the fact that I didn't let her go. She loves the fact that I just let her know. Zjedź w stronę
Так, паглядзеў канцэрт Славіка Місаренка, гары, ці якая там, гары, гараж, ці як там, гары хата, ці неяк так. Што-то, нешта падобнае, там больш за гадзіну, так, глядзеў. Добры канцэрт, вельмі добры. А, гары сарай, гары хата, о, во. Так, так, я глядзеў. Дык мы ж у панядзелак, учора абмяркоўвалі гэта ж, не? Ты ж там заходзіў, калі акурат у гэты момант мы абмяркоўвалі гэты канцэрт з Вожыкам. Так, занадта хутка. Так, ну што, амаль даехалі, бляха. 4 километра засталося. Так, а я не заходзіў, а можа заходзіў, ты прывітаўся. Ты і пайшоў зноў, я ж кажу там на 2 хвіліны. Ці неяк так. Слухай, дарэчы, наконт стрымоў, што ў чацвер у цябе не атрымліваецца зараз. Можа ў такім выпадку ў пятніцу ўвечары, як ты глядзіш на гэта, на 2 гадзіны збірацца. Що ж зловіў? Запрацаваўся, гэта называецца. Калі больш важная рэч у галаве стаяць, то ты забывайся на менш важнае. Што гэта? Пятніца ўвечары гэта норм. Ну, у такім выпадку давай на гэтым тыдні акурат увечары, а 8 гадзіны маёй, то ў цябе гэта будзе 9. Вось з 8 до 10, ці наадварот з 7 до 9, можа так лепш. Карацей, калі ты Discord запусціш, спулка, так. Калі Discord запусціш, то там дамовімся ўжо на час, які гэта зрабіць. Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo. Skręć w prawo. Spółka z obmierzowana odpowiedzialnością, tak. Ja ж ведаю, я живу тут у Польщі. Тут що не спілка, то мається на увазі СПЗО. Я навіть не ведаю, ці є увогуле тут спілки з додатковою гэтай адказнасцю, Jedź prosto. а не тільки з обмежованою. Хто зрозумів, то зрозумів. Фактично. Як у тебе ўсё там ляціць на гэтай працы? Ты ж уже павінен быў атрымаць першы заробак нейкі, не? Skręć w prawo. А, не. Чакай, гэта ж у верасні у цябе будзе першы заробак, правда ж? Так, знакі не трэба збіваць. Się do skrętu w prawo. Skręć У наступным вылецець. Зразумела. koniec trasy. О, все. Ну давай, божук, каб толькі оно пайшло ў залік, я цябе малю. Нихуя. Да что, блядь, деется такое? Так, мы гэта з Эстонію ў Латвію прывезлі, мандату зараз ніякіх не было ніколі. Таму мы ставім просто, типу, яно трэцяе. Давайте адзначым гэта на экране. Так, Эстонія, Латвія. Адзначым яе зялёнай, тыпу, яна выкананая. Няхай гэта будзе трэцяе. Наступны будзем спрабаваць, гэта Эстонія, Расія і Літва, Расія. Так. У наступным месяцы выплацяць, там не па прынцыпу адзін за другім трэба рабіць. Не. Там не важна, у якім ты гэта робіш
у якой чарзе, там гэта адзначана. Any direction, any order і гэтак далей, там указана гэта. Так, па-першае, трэба паспаць. Так, мы ў рызе. Наступнае, што ў нас застаецца? Літва, можа быць, Эстонія. Літва ці Эстонія. Давайте ў Літве. У Літву паляцім зараз. Пераначуем. Дзе тут наш Вільня? Да ёпперсака, вось яна. Тут зараз паспім і возьмем замову з Літвы ў Расею. Так. Дзе мы тут? А, чакай, тут нету зоны адпачынку. Яна адсюль на правы бок. Глядзіш, атрымаецца. Ну, паглядзім. Слухай, ну ты ж бачыў ужо, што я 2 разы спрабаваў выканаць гэтую здачу. Всё ніяк. Так, добра, шукаем зараз заказ з Літвы ў Расію. Мы ў Вільню. Так, Вільнюс. Так, нам трэба, каб справа было Рус. Рус. Так, пакуль што нічога няма. Вось гэта дык нумар. Так, давайте ў такім выпадку не ведаю, Клайпеду. Клайпеда. У Калининград. Супер. Спробуем. Так, До dzieła. паляцелі на гэты заказ. Як і заўсёды вельмі акуратна. Без всяких штрафаў, парушэнняў і ўсё такое. Skręć w prawo. Skręć w prawo. Так, яшчэ не забыцца заехаць на паліўную станцыю, заправіцца. Jedź prosto. Na rondzie zjedź trzecim zjazdem. Zjedź z ronda. Чекай. Занадто хутка.
a następnie skręć w prawo. Skręć w prawo. Przygotuj się do skrętu w lewo. Dobra, pojechali dalej. Skręć w lewo. Skręć w prawo. Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo. Skręć w lewo. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Что, яхту потягнем? Zadanie wykonane. Odmeldowuję się. А як же санкции? Okej, ruszamy. Drogę. Все, поехали. Ледь дихаючи, боючися всього на світі. Але поїхали. Skręć w prawo. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Before
się lewej strony, a następnie skręć w lewo. Skręć w lewo. Przeliczam trasę. Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo. Skręć w lewo. Jedź prosto. Санкційонку везу, ну, яхту у Калининград. Na rondzie zjedź w drugą. 10 вот турмы за... Да, ну, не может быть. Zjedź w drogę. Тут же штрафуют за санкційонку, не? Гэта мем? Не чув я, коли що таке мем. За 40 гривень штани я так само не чув такі. Цікаве, меми у тебе. Тату на тата і коханому вбиваємо дітей. Насамрэч я цалкам перадачы ніколі не глядзеў, не бачыў, бо тэлебачанне, яке ну глядзець надта даўно ўжо. Вось. А у Ютубе там самым, то сам разумееш, ёсць больш цікавы контент. Таму нейкія кавалкі, так, я бачу. Але дакладна не ўсё. Ля, я аднойчы сезон паглядзеў. Ось гэта цябе ўштырыла. Нармалёва так. Ведаеш, што кепска ў такога кшталту перадачах, праграмах. Гэта тое, што рана ці позна ты пачынаеш успрымаць тое, што дзеецца на экране, як звычайную з'яву.
Ну, типу, так люди себе поводять, так поводять себе нормально. І час ад часу ўжо так прыміраеш гэтыя паводзіны на сваё жыццё. Я так ніколі з лігі смеху не смяяўся. Ну, дакладна, там ёсць розныя людзі, смешныя, не смешныя. Мне калі што хрышчоная глядзела, я ведаю, яе там недзе там па якомсьці кабельнаму тэлеканалу круцілі, ці 1+1, ці дзе там украінамоўны. Яна такія рэчы любіць паглядзець. Што там яшчэ расейца было, пусть гавараць, некто так, там было, правда ж? Там хутчэй адваротная рэакцыя, не дай Божа так рабіць. Я разумею, я ведаю, гэта... Я не аб гэтым кажу. Ёсць у першую чаргу цябе шок ад таго, што вось людзі так сабе паводзяць. Але калі ты глядзіш на вялікую колькасць такіх людзей, то такія паводзіны яны ўжо ўспрымаюцца ў некаторай там дыяпазоне як нармалёвыя. То бок ёсць вялікая колькасць людзей, напрыклад 10, якія сабе так вось паводзяць, якія так думаюць і гэтак далей. І ты дапушчаеш ужо ў гэта, ну, у свае думкі. А украінскія шоу. Украінскае шоу топчык. Дарэчы, яны ж не зусім украінскія, яны былі купленыя з амерыканскіх. Я не ведаю дакладна, які канал валодаў правамі на гэтае шоу, але я дакладна памятаю, што глядзеў неяк не разбор, як гэта, аналітыку, якая тычылася вось гэтых шоу. Адаптацыі, так. Ну, той самы, як голас, той самы, што там яшчэ было, хто хоча стаць мільянерам, міліцыянерам. Дарэчы, гэтае шоу мне больш падавалася. Вось, і, ну, вось гэта ўсё адтуль. Проста адаптацыя, купленыя правы і гэтак далей. То бок гэта не прыдумка украінцаў. Стой, я еду. 20 кілометраў. Украінскія варыянты гэта штосьці з чымсьці. Да, разумею, конечно. А колькі я памятаю, гэты хлопчык, які там пра шакалад гэты казаў, там потым вельмі смешна плакаў, гэта ж таксама нешта з гэтых шоу. Що ён там, я таксама хацеў шакалад гэты, гэтак далей. А вот там і рукой махнуў. Тоже хотел шоколадку, так. Так, едем у Россию. Зараз будем ехать, тут сунуться по гэтых славянских, советских и так далей. Кто ответственный за лопату? Не, гэта не Паша, не памятаю. Советская забудова, адразу башня здалёк. Skręć w prawo. Ой, як хутка тут мяжу перасякаюць, а?
Бач ти. 2 хвилинки, ти вже на іншому боку. Так, нам ехать прямо. Я сподіваюся, ти на мене не повернешся. Дякую Богу, не повернув у мене. Jedź prosto. До речі, ви ведаєш, яка зараз межа білорусько-польська? Що там діється? Може, сустрака у новинах? Skręć w lewo. У пробках. Як завжди. Ну там люди хіба що по 3 дні стоять там от. Які їдуть своєю машиною. Дикунство коротей. Trzymaj się prawej strony. Так, але що, ми не отримали ніводного мандату. І штрафу, нічого такого. Нікого не збили. Prawo. Усё просто видатнішим чином складається. Єдине зараз треба довести, це 150 кілометрів. Я спадзяюся, што у залік гэтая задача пойдзе. Это что такое? Боже, что там за назов такі в этой местечко? Занадто длинное, каб його прочитать. Большакова. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Somehow I Zjedź woke z up out in rogu. Beverly, fucked up, smelling like that bourbon. And I had no cologne, I'm not certain. Yeah, the girls impolite in the club every night. That's how it goes when you Hollywood person. Hollywood person. That's how it goes when you're Hollywood person.
zjedź w prawo. Trzymaj się lewej strony. А ти пам'ятаєш Дарта Олексійовича Вейдера, кандидата в президенти України? Ні, не пам'ятаю такого. Так, 43 километра. Это уже прилетело поведомление, что там чекают на груз. Коли б я мог порушать, то, конечно, я в хутко оказался, а так... Jedź prosto. Ну, пипец. Что пипец? Треба буде тобі дослать подборку. Как я был с тобой на одной нозе, так? Подборку мимасов. Ты холера, ты погляди, он просто злева взявся. А мне зараз треба його пропускать. Собака яка, а? Так, Камаль, что приехали. Покулі все добре, все трималося, хіба що. Головне, кабу залік прийшло. Jedź prosto. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Цікаво, чому ми яхту веземо сюди міновито? Тут же нема моря ніякого. Де він буде пускати її? Skręć w lewo, a następnie jedź dalej prosto. Jedź prosto. What Skręć w if I lewo. go stronger? What if I get higher? What if I start doing things I know I Dotarłeś na will miejsce. regret? Do I will usłyszenia make my następnym own razem. way. I will not surrender. I will do my best until I get put Ну давай. under. Йость, блядь, 4 з 5, йость. Супер. Просто бляха. Хоть одна добрая новина. Так. Литва, Рашка. Отзначаем, что это будет зеленое. Так.
І треба знайти ось це, позначить, що тут уже 4. Ось так, 4. Супер! Просто видатно. Пакуль що все складається так, як належить. Так, у меня засталося что? Эстония, Россия. Да ёб твою налево, бля, этим с геймпадом. Так, летим у Эстонию. Так, якую-небудь я не ведаю. Таллин хіба что? Там больше за все предприемство, и хутчэй за все там будет некая достава в Россию. Так, треба поспать. Так, зараз прийдемо там на заправочку, акурат одразу може і залить трохи палива і легче спати. Потім знайдемо замову з Естонії у Росію. І коли гэта будзе апошні, гэта будзе просто неверагодна. Ух. Біп-біп. Так. Зона відпочинку перед заправкою. Давайте одразу туди на зону відпочинку, потім вже заправимося. Все, лягаємо спати, відпочиваємо і шукаємо замову собі. Нам треба з Естонії у Росію. Сюди. Тут набираємо Таллин, бо ми у Таллині. І шукаємо унизу здесь РУ. З правого боку нам треба, як справа було. Некий російський город. У Петер... Чекається, чому Таллин. Я, коли що, у Таллині знаходжуся. Так. ДК Эстония, да. Де гэта ж Deutschland. Германия, так. Фінляндія, Латвія, все не то. Это все мне не треба. Латвия, Эстония. Холера. Так. Там поры было, правда? Тут каля нас есть еще что палдыски. Эти палдыски. Так. Тут нема, на этой сторонце нема. Польша, Швеція і так далі. Так. Ну що, у таким випадку пори? Ні, чекайте, а пори гэта ж фінляндські. Фінський город, ні? Так. Тоді у Пярну.
Пиарно, Эстония, Финляндия, Швеция. Слухайте, нема России, нема. Никто не хочет отдавать свои грузы с Эстонии. Еще есть Кунда, Тарту. Давайте там поглядим. Кунда. Ось так. Кунда. Тут пусто так само, и тут пусто. Так. Тарту. Калининград. Так, один есть. Далеко. Далеко, але можна зробити. Так, все. Угу. Так, поки що тільки старту. Есть еще Нарва, правда? Нарва есть. Давайте глянем тут. О! Ось гэта лепш. Ось гэта лепш. Значна менш весці. І ў Піцер, і гэта мы дакладна паспеем зрабіць. Усё. У нас маецца замова. Ляцім адразу ў Нарву. Znaleziono sygnał GPS. System gotowy do pracy. Так, пробачце, там мяне пінгуюць, трэба адказаць. Fuck, I ran, I hit the dealer. Serving Coke 45 at the bleachers. About to follow for a follow, I'm the leader. Hit the bitch, then I pass, I don't need her. But don't call Peter. Like the Griffins with the lowest with the Peter. At the posse, he be smoking gasoline. I cannot fuck with these Ninas. 8 rounds in the 45, it go down. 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 Так, добре. Поехали далее. Skręć w prawo. Jedź Tak, prosto, to- a następnie skręć w prawo. Какое право? Что ты верзешь, девчина? Опс. Пустить треба, тут треба. Нам прямо ж, так? Вот это зеленое. Сколько столько людей? Ты зупиняйся, и ты зупиняйся. О, добре. Пропустили. Skręć w prawo. Jesteśmy na miejscu, cali i zdrowi. Так. Чапляем гэты прычэп і цягнем. Нарэшце павярнулася. Ну і добра, што ты тут? Усё скончыла свае справы? Ці яшчэ засталося нешта? Яшчэ не. Do roboty. Добре, поехали потиху потроху. Мяне ўжо назначылі созвон на 14 гадзіну.
Так что треба буде ніяк викрутитися. a następnie skręć w lewo. Skręć w lewo. Так, я лепей тебе пропущу, бо я ведаю. Зараз я поеду, тебе зачеплю. И все мои высилки будут марными. Бляха, кольки тут машинов ездить, а? Мне самой до дому ехать? Не. Я за тобой заеду или просто возьму с собой эту hands-free, по телефоне буду размовлять. Я ж не только за тобой езжу в этот час, я же езжу за Димой, не? Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Zjedź z ronda. Skręć w prawo. Так, добре, уписалися. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Знову 4 глядачі, дякую вам, що долучилися. Давайте розповіду вам, що у нас тут діється. По-перше, ми виконуємо 100% задачу у гэтай гульні. Задачу з тим я маю на увазі, досягнення. Одно з яких гэта гранд-тур. Ви його бачите зараз зліва у версії екрану. І воно складається з 5 кроків доставки груза ось у адпаведным накірунку паміж гэтымі двумя краінамі, так, якія там адзначаны. Гэта не важна, у любы бок можа быць, але галоўнае, каб паміж гэтымі двумя краінамі. А складанасць заключаецца ў тым, што нам трэба давесці гэты груз максімальна бяспечна, каб не атрымаць ніводнага мандату штрафу за тое, што мы там перавысілі хуткасны ліміт, ці кагосьці збілі там, пашкоджанні нанеслі ці то іншаму транспарту, ці то грузу. Вось, і пры ўсім пры гэтым нам трэба ўчасна прывезці груз, то бок, каб адзнака была выдатная. Гэта ўжо 3-й стрым, дзе я спрабую гэтае зрабіць. Вы бачыце, мы толькі наблізіліся да аднаго кроку. Вось, спрабуем выконваць. Яшчэ раз. Спадзяюся, што ўдасца. Паглядзім па выніку. Так, гэта мы ўжо на расійскім баку, правда ж? Jedź prosto. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo.
40. Так, давай, падай. 40 к 40 что нам? Тут 70 уже. Trzymaj się prawej strony. Trzymaj się prawej strony, a następnie idź dalej prosto. Idź prosto. Idź prosto. Idź prosto. Trzymaj się prawej strony. Jedź prosto. Jedź prosto. Skręć w prawo. Jedź prosto. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Так, я так розумію, ми біля Петербурга вже, правда ж? Так, у Росію везеш? Так, з Естонії у Петербург. Ой, з Естонії. З Нарви у Петербург везу груз. Вельмі спадзяюся, што апошні ўжо. Trzymaj się lewej strony.
Так, добре, 65 кілометрів зосталося. Трохи мniej. Калі не заўважылі, вось гэты белы, ён перакідваўся з левага боку на правы бок, акурат у мой бок. Таму калі б я назад не кінуўся вось на гэты пас, ён бы мяне збіў. І гэтая задача пайшла па адным месцы адразу. Так, 35 кілометрів. Пакуль усё добра. Пакуль мы едем, як належыць. Без выпадкаў, без мандатаў, просто едем. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo. Trzymaj się lewej strony. Нарэшце, вось ён сцяжок ужо лунае. Так, трэба трымацца левага боку, правда, не? Ці там кольцо. Чакайце, там кольцо. Trzymaj Так, się lewej strony. так. Na rondzie zjedź przeciw zjazdem. Trzymaj się prawej strony. Сука! Просто мразота, блядь. Zjedź z ronda. Вот же ж блядскі гэты, нема слова, блядь. Штучны інтэлект. Які в пізду інтэлект гэта, калі ён просто вылятае на кола. A następnie skręć. Мразь. Просто, блядь, вылетел мне в бок, сука. Ублюдочная гульня, ну. Skręć w lewo. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Прывітанне, Алексей. Да не кажи, блядь, я уже так стомился, тебе не передать. Все было добро, блядь. Ну, кольки тут засталося доехать? Ну, 10 километров. Блядь, я в ахуе. Я в ахуе просто. И такое говно, блядь, выскочило. Ой, блядь. Прывітанне, Алексей, прабач. Курва, кап тебе расперла. Кап твой распрацоўшчык, бля, не ведаў пакою сабе до конца жыцця. Говняк, блядь. Что у нас по стамине там есть? Ці варта ехать зараз назад, половок шляху.
толькі калі ў Нарву зноўку ехаць. Так. Не бачу сэнсу. Цяжкае гэта дасягненне, просто, бля, пиздец, якое цяжкае. Усё правильно зробіш, бляха, цябе прыляціць нешта. Ці выпадкова мандат атрымаеш. І, блядь, зноў спачатку. Ой. Як справи твої, Алексей? Так, по-перше, треба знести нешта з Петербурга. Так. До Естонії. Треба у Естонію відвести нешта. У Таллін. Нехай. Я сподіваюся, я поспею. Часу повинно хватить. Справа більш-менш добра, їду ось з Португалії в Іспанію. Хутко ти з-під Парижа у Португалії опинився. Пригожа дорога, ні? Бо Португалія, наколькі я ведаю, є наш на узгорках, там по горах можна покататися добре так. Тільки я не упевнений, що в Іспанії там ці де є. Na rondzie zjedź Bo- pierwszym zjazdem. Іспанію я ведаю толькі по гэтым. Ведаеш, калісьці гуляў Trzymaj się у prawej strony. ралі Колін Макрей Zjedź z ronda. 2004, мабуть, і якая там частка була, я вже не пам'ятаю. І ось там ралі Іспанії. Курва, пригожа було, вельмі пригожа. У основному асфальт, але льотаць было прыемна. Так, нельга ляцець, бо мандат нам тут не патрэбны. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Португалія самая пригожа, як по мне. Zjedź О, ну вот так. У мяне, дарэчы, у мінулым годзе, а можа і 2 гады таму, добры знаёмы быў у Португаліі, тыпу просто так, ён з Польшчы на сваёй машыне паехаў. То ў яе такія былі прыемныя даволі здымкі гэтага заходняга ўзбярэжжа. То бок скалы, акіян. Канешне, выглядае цудоўна. І хвалі такія па метраў 10. Просто неверагоднае нешта. Пірэнеі ў Іспаніі. А, ну так, гэтыя горы Пірэнеі, ну. Гэта са школы памятаю такое нешта.
На Новый год у порту Сіндзьон провёў. Ого. А чаму? Гэта проста была нейкая тэрміновая праца, ці ты спецыяльна паехаў у порту? На футбол ходил? 200 метров от океана. Я б калі апынуўся, не было працы. А, ну я зразумеў, такое вымушанае гэтыя вольныя былі дні. Калі я б быў у порту, я б схадзіў на футбол, паглядзеў бы, як гуляе гэты клуб. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo. Пляж Марта Зіньяш. Дык я, калі добра разумею, у Партугаліі зімою можа быць там градусаў 13-15. Не? А ты пра пляж распавядаеш. Мне вельмі хацелася б апынуцца на пляжу ў такім надвор'і. Калі ветер 15 градусаў і каля вады. Такое сабе. Zjedź w prawo. Trzymaj się prawej strony. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Каля 20 было. Jesteś u celu. Зразумела. Ведаеш, калі не памыляюся, зіма з 22 на 23 год. Так? Ці наадварот? Сёрферы каталіся, ну так. Гэта зразумела, што будуць катацца. Просто яны нават і ў больш халоднай вадзе купаюцца. Гэта, што хацеў сказаць, што тут жа ж таксама было вельмі цёпла. Дай бог памяць, ці то 17 было, ці то 19 было, я памятаю. На 1 студзеня. Того 31 снежня там колькі было, можа, ну, градусаў 12. А 1 студзеня мы прачнуліся, мы нават на озера паехалі. Do dzieła. Гэта было штосьці з нечым, як кажуць. Магчыма, гэта той самы год, не? Што ў Партугаліі таксама было 20. Skręć w lewo. Ну што, чарговая спроба, ўжо другая. Я спадзяюся, апошняя. Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo. Skręć w lewo.
Хлопцы, пустите. Trzymaj się lewej strony. Trzymaj się prawej strony, a następnie trzymaj się lewej strony. Так, зліва треба їхати, Снег. Та ёб твою наліво мать, що ти кажеш мені проліво, коли тут прямо? Собака. Trzymaj się lewej strony. Так, ну хоча б ми виїхали отсюда без випадків. Есть надія на те, що в Естонії усе ж таки кіровці лепші за російців. І ніяких випадків не відбудеться на нашому шляху більше. Trzymaj się lewej strony. Time continues, my
prosto. Ой, я уже стомился, щиро кажучи. Мы ж у Таллин везем, правда? З Петербурга у Таллин, коли я не помиляюся. Трошки далей, чим Нарва. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Jedź prosto. Jedź prosto. Jedź prosto. Так, по гэтай сіняй церквы я бачу, што мы ўжо блізка да граніцы, да мяжы. Ой, ўжо пакінем гэтую Расію нарэшце. Больш-менш спакойна будзе. Trzymaj się prawej strony, a następnie jedź dalej prosto. Jedź prosto. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. W porządku. Znajdziemy Так, ci чекайте хвилину.
Нюта, подкажи, зараз мені чутно чи ні? Короче, сподіваюся, що чутно і все йде, тому що... А зараз чекайте, я на своей трансляции включу на свет. Есть звук, добре. Зараз уже хутко доедем. 115 километров осталось, так что... Зовсім трошки залишилося. Вельми сподіваюся на те, що все ж таки виконаємо. І одної проблеми буде менше у нас в голові. Ой, зараз холерна спекота починається. Вже у комнаті хіба що градусов 29. Знову на гэтым тижні обіцяють плюс 30. Не ведаю, як у вас там. Але я не терплю надто вже такі температури. Осталось 48. А цікава тут дорога, то 90, то 70, 90, 70. Хараці, бляха.
Так, добра. Ужо з'езд. Гэта мяне радуе. Цікава будзе паглядзець, ці яно залічыцца. Ці пойдзе ў залет гэтая задача. Там нікога. Справа таксама, я спадзяюся. Добра. Нішто сабе, гадзіна 14 ночы. І там уже сонце заходзіць, бачыце? Ого, Skręć w lewo. так рано. Przygotuj się do skrętu w lewo. Чекай, занадто жопутенько. 50. Skręć w lewo. Обмежування 50, то треба їхати 50. Skręć w lewo. Ну што, бляха-муха, скрыжуце там што-небудзь сабе, апроч пальцаў яшчэ, каб яно ў залік пайшло, калі ласачка. Do skrętu w prawo. Каб зараз вось мы аддалі гэты груз, і ён такі, ёб твою мать, Максим, шануем цябе, віншуем цябе, ву-ву-ву-ву-ву. Спішайся. Вось табе дасягненне Гранд-Форд. To była miła przejażdżka. Ну, давайте, як кажуць, з Богом. А хуй табе. Вось што кажа гульня. Не, у залік не пайшло, нешта не спадабалася ёй. Так. На гэтым всё. На сённяшні дзень гэта ўсё. Так, мы на наступным стрымы паспрабуем усё ж таки зрабіць. У мяне яшчэ сумнеў да Расія-Фінляндыя, да стаўкі, магчыма, яе таксама трэба будзе паўтарыць яшчэ некалькі разоў. Карацей, на наступным стрымы па Еўратрак-сімулятару мы працягнем з гэтай задачаю мучыцца, інакш я гэта не назову. Вось, спадзяюся, што атрымаецца ўсё ж такі. У нас засталося Эстонія, Расія і Расія, Фінляндыя. Ну, у незалежнасці ад таго, які бок, куды гэта весці трэба. Карацей, сёння я стаміўся ўжо, бля, прабачце, канешне, але. Добра. Завтра будут танки, да, завтра будзе весялей, дакладна. Вось. А на бягучы момант з Еўратрак-сімулятарам мы скончылі. Дзякуем вялікі за прагляд, за падабаечкі таксама дзякую. А велічэзнае дзякую, калі падпісаліся на канал. Калі вам спадабалася тое, што вы сёння ўбачылі. Вось, і хацеце далучыць да беларускамоўнай аўдыторыі. А як заўсёды падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Да пабачэння ў наступным стрымы, пакуль.